Паважанае гаспадарства, добрый вечар. Меня звать Зміцер Міцкевіч, а вы глядзіце перадачу «Двубой». Не пужайцеся, з Віталём Цыганковым усё ў парадку, просто ён у вымушаным адпачынку, і я яго часова замяняю. І сёння мы паразмаўляем на беларускую тэму, якая выйшла ўжо на міжнародны прастор і вельмі сур'ёзна маштабавалася. Мы будзем гаварыць пра Макса Каржа і ягоную датычнасць да беларускай культуры. І гэтую тэму сёння разам з намі будуць абмяркоўваць нашы госці. Тарас Тарналіцкі, журналіст Еврорадыо. Добрый вечар. Вітаю. І лідар руху солідарнасці «Разам» Вячеслав Сіўчык. Добрый вечар. Добрый вечер. Давайте адразу вось проста з месцаў кар'ер разбярэмся. Ці Макс Корж з'яўляецца часткай беларускай культуры? Спадар Вячеслаў, вось адразу да вас такое пытанне. На вашае меркаванне, ці Макс Корж частка беларускай культуры? Калі не, то чаму? Значна не. Раней ён належаў да беларускай культуры, пакуль ён Менск не пераехаў, бо былі у яго нашы тутэйшыя песні і беларуская мова. А пасля атрымалася, як шмат з кім, ён просто стал сродкам гибридной войны, которая ведется Москвой, потому что, коли казать про то, чему мы тут собрались, это 9 жнивня 2025 года, это не только 5-я годовина кровавой недели, это великая перамога якраз Москвы, которая ведет гибридную войну, не только супраць Беларуси, а и супраць практически всех европейских народов. И вот якраз сродкам этой войны оказался, может быть, и нечаканно для себя, Корж. Ці может белорусская культура воевать с Польшей, с Украиной? Ну, это нечто для меня диковатое. Тарас, мне здаецца, у вас тут крыху іншае меркаванне. Я ввогуле не бачу як бы нагоды, што тут можна абмяркоўваць, тому што Макс Корж з'яўляецца прадстаўніком беларускай культуры, ён з'яўляецца грамадзянінам Беларусі. Ён прасоўвае можа на іншай мове, на рускай мове, але каштоўнасці, якія датычны у тым ліку і Беларусі. То бок гэты чалавек, які пасталеў і вырас на Палессі, яго творчасць ахоплівае не толькі Беларусь, яна ахоплівае постсавецкую прастору і іншыя краіны, то бок постсавецкай прасторы і Польшу, як мы пабачылі. Гэта ўвогуле сусветны феномен. Я не разумею, што тут можна яшчэ абмяркоўваць. А вось гэтае пытанне якраз каштоўнасцяў, проста працягну тут думку спадара Вячеслава наконт удзелу ў гібриднай вайне, ну і адпаведна трансляцыі вось такіх наратываў, якія спрыяюць Расіі. Я увогуле тут трэба падкрэсліць, што я не з'яўляюся фанатам Макса Каржа, але пры гэтым я чуў штосьці з яго творчасці, гэта такая дваровая лірыка. Ці можа дваровая лірыка прасоўваць інтарэсы як бы рускага свету? Мне падаецца, што не. І гэта вельмі універсальна. Гэта просто зараз у нашых умовах гэта выглядае чамусьці як гібридная агрэсія. Мне так не падаецца. У меня іншая матрыца ўспрыняцця свету. Я так не бачу. Шмат хто з беларускіх аўтараў, які жывуць за мяжой, працуюць на іншых мовах. Ёсць кінематаграфісты, які ўвогуле выкарыстоўваюць сродкі візуальнай кінамовы, якая не перакладаецца ні на якую мову. Яе можа разумець чалавек з розных краін, з розных часткаў свету. Ці можна тады лічыць, я не ведаю, Дар'ю Жук, якая жыве ў ЗША, што яна амерыканская рэжысёрка. Я лічу, што гэта беларуская рэжысёрка, якая працуе ў ЗША. Гэта пытанне інтэрпрэтацыі і барацьба ідэалогіі, у першую чаргу для мяне. Пра гэта мы яшчэ пагаворым крышачку пазней, але перад працягам дыскусіі давайте паглядзім сюжэт Віталя Бабіна, які прадставіць больш разгорнута тэму сённяшняга двубою. Гэта проста варварства. Гэта ананімныя аўтары звароту да прэм'ера Польшчы Дональда Туска характарызавалі намер польскіх уладаў дэпартаваць асобных наведнікаў канцэрту Макса Каржа. Яны просяць кіраўніка польскага ўраду не рабіць гэтага, бо дэпартаваным беларусам на радзіме можа пагражаць небяспека. Сам прэм'ер быў вымушаны адрэагаваць на скандальныя паводзіны фанатаў беларускага артыста, падчас канцэрту якога праваахоўнікі затрымалі больш за 100 грамадзянаў Беларусі і Украіны.
Od tego jest państwo, żeby działało. Роля дзяржавы дзеяць эфектыўна і хутка, ды караць усіх вінаватых незалежна ад таго, украінцы яны, беларусы, палякі ці немцы. Закон мусіць выконвацца. Аднак ні пры якіх абставінах, і я кажу гэта ў інтарэсах Польшы, нельга дапускаць успыхвання антыукраінскіх настрояў. Меркаванні самых беларусаў пасля варшаўскага канцэрту падзяліліся. Адным было сорамна за такія паводзіны нашых суайчыннікаў. Іншыя лічаць, што такія інцыдэнты здараюцца падчас любых масавых імпрэзаў. Аднак тут жа паўстала і іншае пытанне, ці ёсць Макс Корж наогул часткай беларускай культуры, улічваючы, што спявак выконвае свае трэкі па-расейску. Безумоўна, Макс Корж з'яўляецца часткай беларускай культуры, як з'яўляюцца ёй часткай усе беларускія творцы. І самыя дысідэнцкія, і самыя лаяльныя Савецкаму Саюзу, і самыя лаяльныя Лукашэнку, і Саладуха таксама частка беларускай культуры, і Лявон Вольскі частка беларускай культуры. І немагчыма кагосьці з іх выкрэсліваць проста таму, што ён нам не падабаецца. Сам Корж паставіў кропкі над «і» не адразу, выказаўшыся пра свой скандальны канцэрт у Варшаве толькі праз тыдзень. Сябры, няма месца радыкальнаму нацыяналізму на канцэртах, таксама як агрэсіі і гвалту з любога боку. Гэта супярэчыць самой сутнасці канцэртаў. Толькі ўзаемапавага. Такія правакацыі распальваюць міжнацыянальную варожасць, а значыць недапушчальныя. Ніколі перавага адной нацыі над іншымі ў гісторыі нічога добрага, акрамя бяды, не прыносіла. Яшчэ адно пытанне ляжыць у палітычнай плоскасці, а менавіта ў невыразнай пазіцыі артыста ў пытанні вайны Расіі супраць Украіны. Гэта нягледзячы на тое, што Корж выпускаў антываенныя трэкі, але адначасова ў 2015-м даваў канцэрты ў акупаваным Крыме. Расійскі рэпер Фейс, абвешчаны на радзіме замежным агентам, падчас свайго канцэрту ў Варшаве заклікаў беларускага музыку урэшце вызначыцца з меркаваннем пра вайну ды не сядзець на двух крэслах одночасово. Я не буду сейчас говорить о том, как люди умирают, кричать «Извините меня, останови войну». Нет, так не работает. К сожалению, так не работает. И мне бы хотелось, чтобы такие артисты, как Макс Корж, чтобы они говорили прямо, когда на них ходят 70 тысяч людей. Канцэрт, які адбыўся ў 5-ю гадавіну выбараў 2020-га, атрымаўся сапраўды маштабным. Бадай, яшчэ ніхто з беларускіх артыстаў не збіраў такой колькасці слухачоў, тым больш на замежнай пляцоўцы. Выступ на нацыянальным стадыёне ў Варшаве наведалі каля 70 тысяч аматараў рэпера. Это прыкмета эпохі, што існуе такі рускамоўны Корж, які можа не займаць нават канкрэтнай і выразнай пазіцыі па Ўкраіне, хоць відавочна яна ёсць, яна, як мы разумеем, абсолютно нармальная. Але ён не займае яе публічна і збірае агромністы стадыён у Варшаве, у тым ліку і беларусаў, і украінцаў. Зрэшты, канцэрт, падчас якога фанаты Каржа спрабавалі прарвацца з трыбунаў на танцпляц, ды ўчынілі бойкі з аховай парадкам, напалохаў дырэкцыю спартовых збудаванняў у Алматы. Выступ запланаваны на 6 верасня, ў выніку адмянілі. І вось тут якраз мы падбіраемся да іншых аспектаў творчасці Макса Каржа, ну і ўвогуле вот датычнасці да беларускай культуры. Мне цікава вось што. Спадар Вячеслав, вот тут таксама было пра выказванні пра вайну. А ці не з'яўляюцца гэтыя выказванні ці не выказванні пра вайну Макса Каржа таксама, так бы мовіць, адлюстраваннем настрояў беларусаў? Маўляў, мы-то все самі разумеем, але казаць пра гэта гучна няма дурных. Ну, по-перше, все-таки не треба жука и жабу мешать в одну кучу, так? И я категорично протестую супраць того, как еще белорусскую культуру обвинувачили в тем, что там депортировали 63 громадян, 57 громадян Украины и 6 Беларуси. Причем, наколькі я разумею, никто не ведает конкретно списы этих людей, за что их депортовали. Але ж гэта суадносіна таксама показывает, наколькі и для рускамоўных беларусаў каштоўны гэты Корж. Асноўная маса все-таки, кто там быў, гэта былі грамадзяне Украины. И гэта, на мой погляд, абсолютно не дазваляла б любому выканаўцу перед практычна большасцю беженцаў, которые збеглі от войны, казаць, як Янукович, остановитесь. Потому что, ну, здаецца, все зразумела. Еще раз скажу, я не разбираюсь в той музычной плыни, якую представляет Корж. Абсолютно не хочу ее хаять. Я бачил «Ласковый май»,
Вось, там было значна больш прыхільнікаў, это было паўсюль, но это і аб'ектыўна, тому што зараз всей моладзі постсоветского просторы расійскамоўнай значна менш, чым моладзі какой-то одной Нигерии. Может быть, уже на порядок меньше. Моладзі менш робіцца просто. І фанатізма такого, як Палацкого мая, таксама не бачу. Тут один стадіон, так, ну, правда, громадный геополітычны скандал. А там весь час были стадіоны, там некалькі аж групаў ездзіла. Але ж вяртаемся да беларускай культуры. Яна не толькі сёння была в вельмі прыгнечаным стане, бо мы ж з вами тут аднадумцы наконт банды Лукашэнкі, што он робіць з беларускай культуры. Я думаю, тут якраз спрэчак няма ніякіх, так? Вось. Але ж нават пры камуністах дзесь час быў вельмі нелёгкі, так? У маім двары адзіныя песні, которые спяваліся, калі я был маленькі на беларускай мове, это былі песні песняроў. Нават в той час былі творцы, которые реально так былі беларускай культурай. Але ж колькі было наших белорусов, которые поехали в Москву. И зараз мы кажем, это с Молодечного, это с Могилева. Но попробуйте их пришпилить до белорусской культуры. Вы их не отдерете от Москвы. И такой же корж, нават, коли бы он не был зброей Путина 9 жнівня 25 года в Варшаве. О, ну вот тут тады просто адразу напрасілось пытанне, ну вот такую дзіўную паралель правяду, ну так атрымліваецца і Барыс Маісеев тады беларуская культура. Ну, конечно, он прадстаўнік беларускай культуры. Тут пытанне ж, як гэта вырашаць? Як вырашаць прыналежнасць? Пра што? Праз кроў, праз агульныя каштоўнасці. Тут жа пытанне выбудоўваецца, зноў жа, мы вяртаемся, калі вяртацца да каранёў. Пытанне, гэта ж не пытанне пра культуру. Гэта пытанне, як мы вызначаем нацыю. Мы вызначаем праз кроўныя сувязі, этнічнасць, альбо праз грамадзянскія. Вось як робіць вот тое, што паўстала пасля французскай рэвалюцыі, вялікай французскай рэвалюцыі, і вось што сябе зараз уяўляе Канада, напрыклад, што сябе сучасная Францыя, то бок гэта грамадзянскі нацыяналізм, які будуецца на каштоўнасцях і на агульным разуменні і на грамадзянстве у тым ліку. Вось, але гэта вельмі, вот тут таксама вельмі тонкая Моисеев, это уже этничный национализм, коли он белорусская культура. Какое там громадянство? Вы берете то, что он походит там с Могилева, так это же этничное все-таки. Ну, тут яшчэ пытанне, якіх ён каштоўнасцяў прытрымліваўся. Таму што ён быў досыць ліберальны сам па сабе выканаўца. Так, ён зарабляў грошы ў Расіі. Шмат хто зарабляе грошы ў Расіі. Гэта і не праблема выключна як бы і беларусаў ці там ну, нашага рэгіёна. Напрыклад, взяць тую ж самую Канаду і ЗША. Ёсць знакаміты комік Джим Керрі. Ён з'яўляецца грамадзянінам Канады. Ён размаўляе па-ангельску, але зрабіў сваю кар'еру менавіта ў ЗША ў Галівудзе. Ну, то бок, ці што яго канадцам зараз трэба ад яго адмовіцца, казаць, што ён не з'яўляецца прадстаўніком Канады, канадскай культуры. Ён з'яўляецца прадстаўніком і канадскай культуры, і ЗША. Тое ж самае і з Каржом. Тое, што ён выступае і спявае па-руску, яго могуць прыпісваць сабе ўсе іншыя прадстаўнікі іншых краін, казаць, што ён там і расіянін, і там, я не ведаю, і румын, і хто заўгодна. Галоўнае нам самім разумець, што гэта наш выступоўца, наш музыка, і ён прасоўвае у тым ліку. Беларусь, ну, зразумела, што шмат каму гэта не падабаецца, як ён гэта прасоўвае, але мне падаецца, што гэта ў тым ліку экспорт беларускай культуры ў замежжа, я б сказаў, нават на міжнародны ўзровень. Ну, але тут проста адразу паўстае тады пытанне наконт каштоўнасцяў. Давайце тады з гэтым разбярэмся. Бо вось тое, пра што мы пачалі размаўляць адразу. Вось, напрыклад, гэтае маўчанне пра вайну. Альбо тады ж, ну, як атрымліваецца? Выходзіць, што у беларусаў вось такая пазіцыя, і гэта з'яўляецца, ну, часткай беларускіх каштоўнасцяў. То трэба тады выходзіць і аматараў падтрымаць вайну таксама, ну, напрыклад, не ведаю, Бондарэва заўтра напіша песню, яе тады выходзіць таксама ў беларускую культуру трэба запісваць. Абсолютно. Больш того, калі ўжо так казаць пра грамадзянства, чым вас не задавальняет Караев, вось, Канчанова, вот, і вся іншая это Шушера, которая таксама зараз в банде. Я же не кажу про вязню. Тут же кажут про палітвязню, але ж вы не забывайте, что перед гэтым был Бабич, и посадили в Тюрина Андрея, который абсолютно ненавидит белорусов, и он кіраваў
службы аховы Лукашенко и практически за Бабича сел и больше 5 годов отсетил. Еще добро, что он сел до 2020 года, потому что я боюсь, что с этими всеми ГБшными нарративами и всем остальным еще политвязнями бы признали. А про громадянскую, И мы вот ще еще раз, поговоримо. яны все громадяне Беларуси, але ж яны все ненавидят белорусов. И в чем проблема Коржа? Ну, можно долго демагогией заниматься. А лишь одна справа Мулявин, который приехал с Урала, так, и это белорусская культура. И другая справа, прозвища, которые вы называли, Моисеев, там, Антонов, шмат прозвищ, ну, вот до Макаревича, который засюда подкреслил свои белорусские коренья, там у меня, я николи не забуду, как он давал интервью, у меня ж дед з Бреста, так, чему с БНФ ко мне никто не приехал. Ну, а по-белорусски некоторые песни спевал. Але кто чтоб не казал, это российская, советская культура. Нехай там, як у Смоктуновского, так, у інших діячів российской советской культуры есть белорусские корени. Это добро. Но это не мает аніякого дочинения до белорусской культуры на советский период. Зараз все вот эти ваши аспекты, они абсолютно другорадные, потому что идет война. Идет гибридная война. И вы практично, вот, хочете не хочете, виновачиваете белорусскую культуру, до якой вы штучно приписали Коржа, так, в депортации людей з Польши. Ну, это уже наогул маразм. Тут яшчэ одно пытанне. Вось таксама, калі мы бярэм моўны фактар, фактар грамадзянства і параўноўваем з фактарам каштоўнасцяў. Ну, вось, напрыклад, гурт Дразды. Ну, Вот які таксама і по-беларуску, Так. і все в Беларусі, ну але выступае на лукашысцкіх шабашах. Вот як гэта тады ну, ўвязваць? гэта ж пытанне такога, гэта, па-першае, гэта сітуатыўнасць. Гэта іх творчасць адбываецца ў пэўным гістарычным часе, калі там пануе лукашэнкаўская ўлада. І ім відавочна трэба, каб іх не рэпрэсавалі і каб яны працягвалі дзейнасць, там казаць патрэбныя ўладзе наратывы. Гэта мне падаецца цалкам натуральным. Але выкрэсліваць іх праз тое, што яны падтрымліваюць Лукашэнку, які таксама з'яўляецца, як бы, ну, ён з'яўляецца часткай беларускай культуры, таму што ён сам з'яўляецца беларусам. Гэта Что спрэчна. тут пытанне, тут важна просто разумець, што мы як бы жывем яшчэ ў асяроддзі, якое засталося нам пасля былой вялікай імперыі, якая савецізіравала і русіфіцыравала нас усіх. Гэта трэба ўлічваць і не адмяняць як бы погляды, ну, каштоўнасцяў і погляды адносна мовы, але тое, што яны прыналежаць да Беларусі, і яна шматгранная, вось вся гэта і культура, і сама Беларусь, гэта таксама трэба ведаць і не забывацца про гэта. І вось яшчэ Я давайте один все-таки аспект. сказал бы, что это совсем некорректное для нас пытание. Это Латушки вы такое пытание задали бы, он вам, специалист бы это рассказал бы, так? Олеж, коли уже казать серьезно, натурально, люди, которые деют в Беларуси в рэчышчы культуры, яны ёсць, яны и так под оккупацией, не мы им суддзі. И вот как раз мова тут вельмі важный маркер, потому что вы не забывайте еще одну рэч, что вот эта гибридная война, которая праз лукашэнкаўскую банду ведется России супраць Беларуси, она накіравана на знішэнне беларускага народа. И в первую чергу знішэнне мовы. Тому натуральна и под Лукашенком это есть частка беларускай культуры вельмі важная. І вось яшчэ адна рэч, яшчэ адзін аспект, про які варта пагаварыць, тое, што от на канцэртах Макса Каржа заўсёды шмат драйву. Ну і слэм таксама частка гэтай культуры. Для кагосьці гэта спосаб выпусціць эмоцыі, для іншых рызыка атрымаць траўму. Дзе заканчваецца весялосць і пачынаецца небяспека? Ці можна ўвогуле сумясціць свабоду фанатаў з бяспекаю публікі? Меркаваннем пра гэта з намі падзялілася музычная журналістка і крытык Марына Савіцкая. Давайте паслухаем. Слэміцца на канцэртах гэта досыць нармалёва. Я думаю, што для многіх гэта і вельмі прывычна, і больш за тое многія для гэтага менавіта і праходзяць на імпрэзы для таго, каб выдохнуць, а для таго, каб перазагрузіцца. І калі камусьці падабаецца патрэбная фізічная актыўнасць, то нічога дрэннага абсалютна ў гэтым няма. Але іншая справа, што кожны чалавек павінен не забываць пра сваю адказнасць падчас мерапрыемстваў. І калі вы парушаеце пэўныя правілы канцэрту, правядзення, калі вы чуеце, што вам робяць заўвагі як арганізатары, так і прадстаўнікі сілавых структур, то ўсё ж такі важна ў пэўны момант прыгадаць, што вы знаходзіцеся на канцэрце, там, дзе таксама існуюць правілы, канешне, гэта нармальна, тому што калі б гэтых правілаў не было, то ўсё ператваралася у цалкам нейкі хаатычны працэс, і наступствы вось гэтага працэсу былі б проста непрадказальнымі і маглі б нават быць небяспечнымі для жыцця.
Тарас, а вам не здаецца, што вот у гэтых паводзінах фанатаў нічога незвычайнага няма? Ну я таксама на розных канцэртах бываў, як бы ну окей, ну пераскочылі там праз бар'еркі, ну паслэміліся, як бы все жывы здаровы. Не, я насамрэч сам бы, калі гэта ўсё пабачыў, я сам быў спачатку быў абураны, я потым больш-менш прыйшоў у сябе і зразумеў, што так звычайна, канечне, не бывае. Але мне падаецца, што калі ты ўжо парушыў заканадаўства, то ты павінен за гэта адказваць. Пытанне проста ўжо у адказнасці і суразмернасці вось гэтай кары, якая напаткала вось тых 6 беларусаў і 57 украінцаў, якіх вырашылі дэпартаваць у краіны, для якіх ім будзе дакладна небяспечна праз вайну і праз рэпрэсіі. Там рэпрэсію ў Беларусі суадносна, а вайна ва ўкраіне. Ну, мне падаецца, што трэба, канечне, адказваць, і трэба в цэлым разумець, і сама творчасць як бы Макса Каржа, калі паглядзець тыя кліпы, калі паглядзець тое, што адбываецца ў суполках, двіж, якія з'яўляюцца фанацкімі. Там, в прынцыпе, уся тая движуха, вось такое лёгкае хуліганства, якое там так прапагандуецца ў пэўным сэнсе, яно як бы з'яўляецца часткай вось гэтай творчасці, але за яе таксама трэба адказваць. І гэта ўжо пытанне там не этнічнае, не культурнае, гэта пытанне закону. Калі гэта парушае закон, ну, прабачце, значыць, трэба плаціць штраф, сядзець у вязніцы, ну, ці аспрэчваць вось факт дэпартацыі з краіны, калі цябе дэпартуюць. Ну, я тут в агуле згодны, так, але ж для меня это наогул абсолютно другараднае пытанне. Вось чаму, таму што нават стадыён нарадовы бачыў і не такое в сваім жыцці, я ўжо не кажу, што бачылі іншыя стадыёны. Я некалькі разоў быў так пры сутычках фанатаў у розных краінах, і в Беларусі гэта бачыў. Адзін раз нават в электрычцы ехаў, ну і в прынцыпе там было вельмі жорстка нават нашай Беларусі. Бачыў, як это в Украіне, так, чытаў і глядзеў по тэлевізіі, як в Европе, вот, тым ліку на канцэртах. І калі вот это абагульніць, я думаю, ніхто тут спрачацца не будзе. Тут в Варшаве асабліва нічого не было. Уже не кажу там про смецце. Смецце это бывает на всех массовых мероприятиях. Это уже другарадная рэч, это закладнікі вот, менавіта тых геапалітычных працэсаў, которые рабіліся. І, напрыклад, я таксама не ведаю, сам Корж, ён зразумел, куды ён трапіў, в які дзень і навошта, ці не зразумел, судя по тому, что он говорил чисто советские нарративы. Вы зверните увагу, так, ніякай своей адказнасці. Вот як завішалі эти камуністычныя лідеры, хто самыя гадкія? Нацыяналісты, так, вось, которых знішаюць во всем свеце, між іншым, замяняючы чамусьці нацыяналізм на нацызм. Причым робяць это свядома і в розных краінах. Ну і тое ж самае робіць Корж. Но нават нейкай адэкватнай ацэнкі того, што адбылося в Варшаве, вырашыў не рабіць, а вот як в Москве заўсёды клепалі, вот эти проклятыя нацыяналісты, это еще пресс 80-х гадоў пра БНФ, ну і Корж туда же. І што ён сказаў? Зноў-таки только тое, што карысна толькі не Беларусі, а Москве. Отменили канцэрт в Казахстане, тут же прогучало, и тут казахи якраз маюць рацыю. Вот. Чаму палякі не до конца разумеюць, што сёння расійская мова з'яўляецца не проста мовай, это зусім не культура. Гэта ёсць просто сродак гібриднай вайны, это ёсць межы рускага мира. Я вчора вот, на передаче сказал, что к вам иду, абсолютно выпадкова даведался о крыўдах 2 белорусов. На одного там наехал 70-годовый человек, что ты говоришь на мове коммунистов, и он чему-то был сдивленный. Ну, явно человек же был в солидарности, так, и чему он повинен в Варшаве слухать русский язык, так. А другая женщина так само там в трамвае, так, ее там какая-то пані за русский язык на ее наехала. Ну, шановное господарство, так, ну, есть такое. И что с этим робить? И я думаю, что Корж цудоўна разумел, так, что трэба было в Варшаве хотя бы штосьці зрабіць не толькі на расійскай мове, не только одну там фразу сказать по-ангельску, калі припекло, «состановитеся». Ну, мог бы себя выціснуць і штосьці по-беларуску. Он цудоўна валодает беларускай мовай, асабліва калі тут есть люди, которые... Он спеваў, конечно, да, не только спевал. Он адукацию атрымал еще по-беларуску. Вось, асабліва калі есть люди, которые хотят каким-то чынам прышыніць до беларускай культуры. Ну, хоть бы словца сказал, хоть бы песенку спел бы, так. Ну и, конечно, с его бы не упал капелюх, калі бы он по-польску паспрабаваў бы хоть штосьці зрабіць для гаспадароў.
Вось, і якраз наконт гэтай рэакцыі давайте яшчэ з адным аспектам разбярэмся, бо пасля інцыдэнтаў на канцэрце Макса Каржа ў Варшаве польскія ўлады распачалі працэдуру дэпартацыі украінцаў і беларусаў. Што ўвогуле гэта насамрэч значыць? Чаму памежная служба пастанаўляе, што чалавек мусіць пакінуць краіну? І ці можна абараніць сябе ад такога рашэння? Вось нам патлумачыла юрыстка, кіраўніца ініцыятывы «Партызанка» Ганна Маціеўская. Мы ўсе ведаем, што такое дэпартацыя. Гэта, канечне, тэрмін, які звязаны з такім больш чалавечай мовай, але ў юрыдычнай мовай гэта называецца абавязак пакінуць страну, то бок краіну, Польшчу. І гэты абавязак, ён выносіцца пагранічнай службай, і могуць быць прычыны розныя. Я не бачыла дакументаў, але мяркую па таму, якія былі камунікаты, што гэта была прычына пагроза аб'ективнаму парядку, магчыма, нейкія пытанні звязаныя з нацыянальнай бяспекай, але перадусім я б так прадпалагала на базе досведу і таксама валодання ведамі аб сістэме. Тарас, ці не здаецца вам, што вось гэта папулярнасць Каржа, менавіта тое, што ён з'яўляецца ўжо даволі пазнавальным на ўсёй постсавецкай прасторы, нам, скажем так, шмат каму кажа, што трэба яго лічыць сваім. Што менавіта вось якраз гэта жаданне далучыцца да вялікага, так бы мовіць, і вось у нас гэта абуджае. Так ён жа наш, умоўна кажучы, як там з Вейнам Грэцкі, калі там пастаянна ўсе ўзгадваюць. Але умоўна кажучы, калі, я не ведаю, заўтра, просто там хто заўгодна з лукашыцкага эстэблішмента стане папулярным, я не ведаю, мукавозчыку вручаць нобелеўскую па літаратуры. Пачнем мы яго ад гэтага лічыць сваім ці не? Не, тут же пытанне якраз, што ты лічыш сваім і што ты лічыш беларускай культурай. Гэта розныя рэчы. Гэта тое, што ты лічыш сваім, гэта што суадносіцца адносна цябе, адносна тваіх асабістых каштоўнасцяў, асабіста твайго светапогляду, асабіста твайго разумення такого прыгожага, найлепшага. Таму, канешне, там што не адбудзецца там з лукашыцкай культурай, там можа яна стане супер запатрабаванай, што насамрэч наўрад ці калі ўвогуле адбудзецца, таму што там бачна, што адбываецца дэградацыя і распаданне вось гэтых культурных сувязяў. Адбываецца такая імклівая русіфікацыя. Але пры гэтым тое, што і мукавозчык, і Лукашенка, і ўсе прадстаўнікі там, якія нават ненавідзяць беларушчыну, яны з'яўляюцца пры гэтым часткай беларускай культуры, гэта факт. Гэта факт, таму што яны існуюць у адной той жа прасторы. Тое, што яны зараз з'яўляюцца такімі праваднікамі вось гэтага рускага свету, ёсць і такія прадстаўнікі. Гэта трэба проста не разглядаць праз прызму выключна палітыкі, выключна сваіх светапоглядаў. Тут трэба разглядаць гэта ўсё больш грунтоўна з розных бакоў. Тады можна будзе выносіць высновы. А калі, канешне, разглядаць сітуацыю як з Каржом, калі зараз бачна, што палякі стаміліся ад вайны, яны стаміліся, у іх ёсць пэўная ксенафобія да іншых народаў. Гэта мы бачым. І гэта пішуць самі палякі, польскія журналісты. Я прачытаў, напэўна, 4 артыкулы ў розных выданнях, там і выборчай, і ў газеты «Праўнай». Пра гэта пішуць. Пішуць пра тое, што ёсць гэтая незадаволенасць. Але гэта не кажа пра тое, што Макс Корж, ён прасоўвае расійскія наратывы. Макс Корж выключна зарабляе зараз грошай. І тое, як ён сябе вядзе на канцэртах, што ён кажа, гэта спроба устаяць вось на гэтых 2 крэслах ва ўмовах, калі на іх ужо устаяць немагчыма. Зараз трэба сапраўды вызначацца з сваёй пазіцыяй, таму што вось гэтае мы супраць вайны, нешта такія абстрактныя высновы для яго ствараюць якраз небяспеку.
Тому што вось той бізнес, які ён будаваў у 10-е гады, магчымасць зарабляць вось на такой апалітычнай моладзі, яна зараз не працуе, яна наадварот становіцца больш таксічнай, яна палярызуе грамадства і палярызуе у тым ліку яго фанатаў. Можна вось паслухаць не толькі тыя выступы, якія рабілі яго фанаты вось у шоу, напрыклад, абмяркоўваем, які выходзіць у Ютубе, а іншыя рэпартажы. Там людзі кажуць зусім розныя. Яны кажуць, што ім не падабаюцца вось гэтыя выказванні, якія фактычна дэматывуюць украінцаў змагацца за сваю культуру і за свой суверэнітэт у вайне з Расіяй. Вось з каштоўнасцямі разабраліся. Я тут просто адразу дакіну пытанне. Я бачу, што у вас ёсць рэпліка. Калі мы берем моўны фактор, то атрымліваецца што? Нам тады таксама, я нават калі пра рускую мову не казаць, мы тут ужо пра яе шмат размаўлялі, з польскай мовай давайте разбярэмся. Нам тады атрымліваецца трэба Міцкевіча і Чашота таксама, так бы мовіць, ад беларускай культуры адпісаць. Ой, ну это пытанне крыху зусім в бок ад Каржа. Я все-таки прокомментую. Юрист сказала, так само цікавий момент. Ми з вами вже в вересні обміркуємо те, що було 9 жнивня, так, а нічого не можемо сказати по фактурі, от кого депортували. Хотя Польша демократичная країна. І це мене вельми моцно напружує. Тому що я боюся, так. Пытанне же асабістай інфармацыі, потому что гэтыя людзі не казалі, што пра іх трэба распавядаць, што вось нас дэпартуюць, напишите пра нас у СМІ. Гэта іх прыватнасць гарантуе закон. Что тут прыватнасць? Юрыст нават не ведае, так, чаму іх выслалі. Потому што яны не звярталіся. Чым тут яны звярталіся, не звярталіся? Это ж явно резонанс грамадства был громадный, так? И мне здаецца, пресса сама была доведацца во всех установленных органах, там, полиция, прокуратура. Я вам скажу, як журналіст, які працаваў, не отказывали. Ну, это же другое пытанне. Еще раз тогда вы подтверждаете то, что я сказал перед гэтым, что 1 вересня мы нічога по сутнасці не ведаем. Другого вересня. Пробачьте, другого вересня. Ну, помылился, так. Это первое. Другая вельми короткая реплика перед отказом про Чечета и Мицкевича, что вельми важно. Знаете, они Пономаренко с Санавой, они Кубы с Готбергом не з'являються белорусской культурой, не глядя то, что вся полнота улады на территории Беларуси и лёс белорусского народа вельми великие периоды залежал только от их. То же самое на конт Лукашенки и белорусской культуры, она знішається. То, что вы обмерковывали, это уже практика для Украины. Я казал про «Ласковый май». Куча украинских гуртов, которые праз Россию раскрутились, там, починаючи с Вягры и так далее, были популярнее, чем Корж. Вот, вы бачите, как люди поделились. Кто с Украины, то есть с Украины, он застался в культуре Украины. А кто в Москве, это вороги Украины. И ніякого дышения не только до украинской культуры не мають, а до Украины. Белорусы тут так само не будут выключением. Теперь вертаемся до нашего вельми серьезного питання. Одразу скажу, что за кошт адукації і всіх інших речей для білоруського народу Мицкевич и Чешот, как минимум, не з'являються до конца своими. Это реальность. Але это, сапраўды, тут частка нашей культуры, это абсолютная правда. Яны сформировались в Беларуси, яны были патриотами и Великого княства Литовского, так. Яны ніколі не супрацьстаўлялі, напрыклад, Польшу у Литве, Беларуси и так далее, так. Яны маюць агромаднейший просто вклад в гуманитарные речи, потому что, например, коли брать ты ж каштовности французской революции, про которую зараз забылись, так, ну нельзя казать. В тым ліку про Беларусь без Мицкевича, который Адам, без Мицкевича, который Константин, так, это сапраўды абсолютно необходные Беларуси гістарычныя фигуры, и натурально только идиоты могут отмаўлять их належность до польской культуры. Потому что Адам Мицкевич классик польской литературы. Это так само аспрэчыць абсолютно немагчыма. Але ж, ну, трэба просто дзякаваць за тыя добрыя словы, которые он казал про людей, где он народился. Разумеете, он сапраўды любил наш край, и он любил нашу гісторыю. И коли кто все-таки, наш зараз никто не читает, на великий жаль, и коли кто прочитает все-таки поэмы Адама Мицкевича, то он нават на ментальном ўзроўні побачыць, что вельмі шмат есть такие моменты, какие сучасному беларусу, ну, зразумела, это при тым, что з нами всеми зрабіла 20-е стагоддзе. Мы нас вельмі моцна, як нацыю, модификовали. Тому давайте все-таки Корж отдельно,
а Міцкевич і Чашот отдельно, бо это рэчы, которые не пересекаются паміж сабой. Тут тады яшчэ пытанне датычна гэтых каштоўнасных рэчаў. Таму што мы калі размаўлялі пра гэтую дваровую лірыку на пачатку праграмы узгадвалі, то яна тады што? Гэта таксама як бы частка нашай рэчаіснасці, і мы можам сказаць, што нібыта праз расейскую мову транслююцца беларускія каштоўнасці, ці гэта гісторыя пра Каржа? Мне падаецца, што гэта гісторыя пра Каржа і пра нашу рэчаіснасць, якая вельмі падобная ввогуле на тое, што існуе ў іншых краінах. Яна ж, вось гэтая дваровая лірыка, яна існуе ж не толькі на пастсавецкай прасторы. Гэта гоп-эстэтыка, яна ёсць і ў Великабрытаніі, яна ёсць і ў ЗША, там прыедзьце хаця б у Дэтройт і паглядзіце, што там адбываецца. Ну і не толькі ў Дэтройт, нейкія неблагаполучныя раёны вялікіх гарадоў, там прыкладна ўсё тое ж самае. Гетта, там дзе ёсць афраамерыканцы, ёсць эмігранты, ўсё гэта таксама існуе. І мне падаецца, што проста тут трэба разумець як бы феномен Каржа, а ён як бы разумее вось тое, што запатрабавана ў большасці аўдыторыі, якая не палітызаваная, якой, на жаль, не цікавы нейкія там каштоўнасці рускага света, беларускага света. Ім важна сваё жыццё, свае ўласныя перажыванні, і тое, што спявае Корж, у іх адгукаецца ў душы. Тое, што яны сустракаюць, тое, што яны не могуць ніяк сябе самарэалізавацца, жывучы там, напрыклад, у невялікіх гарадках ці ў вёсках, дзе вось рэжым таксама Лукашэнкі нічога не зрабіў за 30 год, каб людзі змаглі сябе самі знайсці вось магчымасць сябе самарэалізаваць, знайсці свой напрамак у жыцці, яны вось і прыядноўваецца вось да такіх вялікіх, так, і да вось гэтага двіжа, які сфармаваў фактычна Макс Корж, які да гэтага фармавалі вось там у пачатку 20-го стагоддзя камуністы, бальшавікі. Зараз уже ідэалогія уже нікому не цікава, зараз цікава вось такі гедоністычны вобраз жыцця і магчымасць проста неяк сябе вольна адчуваць. Але зараз таксама змяняецца свет. Тое, што адбываецца апошнія 5 год, гэта ўжо не тая Беларусь і не тая, зразумела, Расія, якія былі там да 20-х гадоў. Гаспадарства, у нас засталося па хвіліне літаральна на падсумаванне. Гаспадар Вячеслав, калі ласка. Вельмі коротко паспрабую. Все-таки я разглядаю канцэрт 9 жніўня 25 года як рэч абсолютно неўпадковую, якраз рэчышчы ГБшнай палітыкі Москвы менавіта. Так, а Каржа просто як выканаўца, які гэта рабіў. То есть для меня відавочная частка расійского света, і припісаць его да беларускай культуры это просто злачынства, в тым ліку і да беларусаў, якія в Польше, потому что наперед дастаткова цяжкія часы. Што тычыцца саміх беларусаў, то трэба разумець, што ці здольны мы захавацца як нацыя, это таксама пытанне бліжэйшых 2 пакаленняў. І тут якраз мова самае галоўнае. Я вельмі сумняваюся, што на іншых мовах можна будзе в бліжэйшай перспектыве развіваць беларускую культуру. Ну, я тут трэба сказаць увогуле наконт канцэрта, што гэта, канешне, кантэкстуальная сітуацыя. Все супала, і вайна, і стомленасць, і вось ксенафобія у Польшы. Таму што дагэтуль былі ж канцэрты і ў краінах Балтыі, калі не памыляюся, гэта была Рыга, Латвія, а дагэтуль было ў Чэхіі. Ну, то есть там адбылася прыкладна тое ж самае, што было ў Польшы, але не было такога розгаласу. Гэта проста сведчыць, што шмат хто ў нашым рэгіёне стаміўся. І вось такія моманты, калі імігранты, у тым ліку з іншых краін, якія залежаць ўсё ж такі ад пазіцыі Польшы, прыязджаюць, гэта можа выклікаць вось такую нязгоду, некае абурэнне, што тут хтосьці кагосьці абкрадае. Гэта ўсё, я лічу, што гэта палітычныя гульні. Гэтыя гульні ў тым ліку правапапулісцкіх партый. А што тычыцца самого Макса Каржа, ну, я тут не змяніў меркаванне, канешне, гэта прадстаўнік беларускай культуры. І так ён спявае на расійскай мове, таму што мы жывем на постсавецкай прасторы, дзе большага все разумеюць менавіта расійскую мову, а сэнс мастака і ўвогуле музыкі гэта як мага больш прадаць квіткоў
каб мага больш людзей пачула твою творчасць. І гэта Макс Корж, мне падаецца, робіць на нашай прасторы вось інфармацыйнай лепш за ўсіх, нават за расіянаў, за украінцаў, за палякаў у тым ліку, і мы павінны гэтым ганарыцца, я лічу. Дзякуй вялікі, паважанае спадарства, за дыскусію. Дзякуй вялікі всім нашым гледачам, што паглядзелі двубой. Я проста нагадаю, што галоўным наратывам расійскай прапаганды з'яўляецца якраз мы маленькія людзі, ад нас нічога не залежыць, палітыка для вялікіх дзядзей, яны разбяруцца. Так што, паважанае спадарства, калі ласка, думайце, глядзіце Белсат, глядзіце двубой і ўсяго вам добрага. Трымайцеся.